Вітаю! Сёння мы з вами разбіраем бадай адну з самых выразных і, шчыра кажучы, маіх улюбленых тэм у сінтаксісе. Гэта параграф 26, сэнсава-граматычныя адносіны паміж часткамі ў безлучнікавым складаным сказе. Гучыць, магчыма, трошкі акадэмічна, так? Але не хвалюйцеся, мы разам пабачым, як адсутнасць маленькіх словаў-злучнікаў насамрэч робіць мову багацейшай і якія знакі прыпынку дапамагаюць нам гэты глыбокі сэнс зразумець. Дык што ж нас сёння чакае? План такі. Спачатку лёгкая размінка, каб, так бы мовіць, разагрэць мазгі. Потым сама тэорыя. Пагаворым, што гэта за звер такі, бязлучнікавы сказ, і якія сэнсы ён можа хаваць. Ну а пасля, як заўсёды, самае цікавае – практыка. Будзем замацоўваць усё на канкрэтных прыкладах з нашага падручніка. Ну што, пачнем? Першы крок – это практыкаванне 175. Ведаеце, гэта выдатная магчымасць і праверыць сябе, і асвяжыць у памяці некаторыя правілы, перш чым мы з галавой нырнем у асноўную тэму. Так, перад намі 5 сказаў, у якіх згубіліся літары. Прапаную зрабіць невялікую паўзу і паспрабаваць самастойна ўставіць усё на свае месцы. І, дарэчы, падумайце, якія тут граматычныя асновы? Гэта простыя сказы ці ўсё ж складаныя? Ну што, гатова? Выдатна. Давайте правяраць разам. Давайте па парадку. Першы сказ. Звонка свішчуць шпакі, неўзабава з'явяцца шчабятлівыя ластаўкі. Тут у нас две граматычныя асновы. Шпакі свішчуць і з'явяцца ластаўкі. Злучніка няма, значыць, гэта бязлучнікавы складны сказ. Другі, а вось другі са злучнікам і, складна злучаны, пакуль яго адкладзём. Трэці. Блыснула маланка, стала відно, як удзень. Асновы. Блыснула маланка і стала відна. Знову бязлучнікавы. Чацвёрты. Няма народаў малых, бываюць малыя паэты. І зноў тое самае. І нарэшце пяты. Было людна, прыйшоў цягнік. І ён таксама бязлучнікавы. Толькі паглядзіце, аж на 4 з 5 сказоў гэты і юст наш сённяшні герой. Такім чынам, што мы паспелі паўтарыць? І правапіс галосных, і апостраф, і нават прыстаўкі. Усё гэта тая самая база, без якой далей проста ніяк. Але самае галоўнае, мы ўбачылі, насколькі ж часта ў нашай мове сустракаюцца гэтыя беззлучніковыя сказы. Што ж, размінка прайшла выдатна. Цяпер мы сапраўды гатовыя да галоўнай тэмы. Ну што ж, мышцы, так бы мовіць, размялі. Цяпер пераходзім да самой сутнасці. Як жа будуюцца гэтыя, на першы погляд, такія загадковыя беззлучнікавыя сказы? І якія сэнсы яны здольныя перадаваць? Давайце разбірацца. Вось гэта, па сутнасці, галоўная думка ўсяго параграфа. Уявіце сабе, у такіх сказах няма відавочых слоў-памочнікаў, няма злучнікаў, дык што ж тады звязвае часткі? А ўся нагрузка тут кладзецца на две рэчы. На інтанацыю, калі мы гаворым, і на знакі прыпынку, калі пішам. Коска, двукроп'ем, працяжнік – гэта не проста нейкія значкі, гэта сапраўдныя праваднікі сэнсу. Менавіта яны, як дарожныя знакі, паказваюць нам, як часткі сказа звязаны паміж сабой. Падручнік вылучае для нас 7 асноўных тыпаў гэтых сэнсавых адносін. Это нібы 7 розных мелодый, якія могуць гучаць паміж часткамі сказа, нават калі там няма ніводнага злучніка. Зараз мы паслухаем кожную з гэтых мелодый. Першы і, мабыць, самы распаўсюджаны тып – адначасовасць або паслядоўнасць. Тут усё проста. Мы нібыта пералічваем падзеі, якія адбываюцца альбо ў адзін і той жа момант, альбо адна за адной. Вось прыклад. Канчаецца паляна, пачынаюцца бярезнік, куп'ё. Паміж часткамі вельмі лёгка ўявіць сабе злучнік «і». Таму звычайна ставіцца проста коска. Другая наша мелодыя – гэта супастаўленне. Тут адна частка быццам супрацьпастаўляецца другой. Крикнуць хацелася, голас замёр. Мы адразу адчуваем гэты рэзкі кантраст, так? Паміж часткамі можна лёгка ўставіць злучнікі «а» ці «аля». І вось тут уже на сцэну выходзіць працяжнік, які візуальна падкрэслівае гэтую мяжу. Рухаемся далей. Прычына. Тут усё вельмі лагічна. Другая частка тлумачыць, чаму адбываецца тое, пра што гаворыцца ў першай. Не шукай сваіх сярод чужых, а чаму? Роднымі не зробяцца чужыя. Праверыць сабе можна злучнікам «таму што». А на пісьме гэтую прычынную сувязь нам паказвае двукроп'е.
Ну а калі ёсць прычына, то, зразумела, дзесьці павінен быць і вынік. Гэта наш чацвёрты тып адносін. У такіх сказах другая частка паказвае следства, вынік таго, што адбылося ў першай. Прыязджайце да нас, і што з гэтага будзе? Сустрэнем як родніх. Тут такі напрошваецца працяжнік, а ў думках можна падставіць слова таму. Пяты тып – гэта адносіны умовы. Всё проста. Першая частка ставіць пэўную умову, а другая паказвае, што адбудзецца, калі гэтая умова выканаецца. Хай пройдзе суткі цёплы дождж, пойдуць у рост баравікі. Гэта ж тое самае, што сказаць, калі пройдзе цёплы дождж, то пойдуць у рост баравікі. І зноў нам на дапамогу прыходзіць працяжнік. Шосты тып – час. Тут першая частка ўказвае на час, калі адбываецца дзеянне ў другой. Не прайшло і гадзіны, у сваё гнездо вярнуліся буслы. Можна лёгка падставіць у пачатак словы «калі» ці «як толькі», і зноў на сцэне працяжнік, які нібыта падкрэслівае гэту хуткую змену падзей у часе. І нарэшце, сёмы, апошні тып – паясненне. Тут другая частка канкрэтызуе, расшыфроўвае, раскрывае сэнс першай. Ведаюць людзі на свеце пра тое. А менавіта што? Смех памагае знішчыць нам ліхое. Вось гэта «а менавіта» – гэта наш чароўны ключ. Калі яго можна падставіць, значыць, смела ставім двукроп'е. А вось цяпер выдатная візуальная шпаргалка, якая збірае всё, пра што мы гаварылі, у адно цэлае. Давайте хуценька прабяжымся вачыма. Адначасовасць і паслядоўнасць, часцей за ўсё коска. Супастаўленне, вынік, умова, час. Тут галоўны герой – працяжнік. Ну а прычына і паясненне – гэта класычныя выпадкі, калі трэба ставіць двукроп'е. Гэтая схема, дарэчы, вельмі дапаможа на практыцы, трымайце яе ў галаве. Ну што ж, з тэоріяй, здаецца, разабраліся. А цяпер давайте паглядзім, як всё гэта працуе ў рэальным жыцці, у сапраўдным тэксце. Практыкаванне 177 прапануе нам папрацаваць з тэкстам пра выдатнага беларускага ўчонага Яўхіма Карскага. Так, наша задача – знайсці ў тэксце беззлучнікавыя складаныя сказы і, вядома ж, вызначыць іх сэнс. Тэкст, як мы бачым, пра акадэміка Карскага і яго неверагодны ўнёсак у навуку. Гаворыцца, што яго спадчына яшчэ не да канца вывучана, але менавіта яго працы сталі тым падмуркам, які даказаў самабытнасць беларусаў. А цяпер давайте шукаць нашыя канструкцыі ў гэтым тэксце. Давайте паглядзім на самы пачатак тэксту. Спадчына акадэміка Я. Карскага яшчэ як след не вывучана, яго роля ў развіцці беларусазнаўства не вызначана належным чынам. Тут мы бачым простае пералічанне фактаў, якія існуюць адначасна. Таму паміж імі стаіць коска – гэта адносіны адначаснасці. А вось яшчэ прыклад ужо з двукроп'ем, які зараз на экране. Манаграфія засведчылі, а што менавіта не засведчылі, вывучэнне набыло характар. Тут відавочна, што другая частка паясняе першую. Значыць, перад намі паясняльныя адносіны. Выдатна. Пераходзім да наступнага задання – практыкавання 178. Цяпер будзем працаваць з тэкстам, які прысвечаны Дню абаронцаў Айчыны і ўзброеных сіл Беларусі. У гэтым заданні мы маем тэкст пра Дзень абаронцаў Айчыны, пра патрыятызм і сувязь пакаленняў. Задача такая – на аснове гэтага тэксту скласці два уласныя сказы. Адзін складана злучаны, а другі наш, беззлучнікавы. Ну, давайте паспрабуем. Складана злучаны можа быць такім. Мы ушаноўваем герояў мінулага, і сучасная армія з'яўляецца надзейным вартавым міру. А вось беззлучнікавы. Каб стаць сапраўдным абаронцам, трэба быць патрыётам. А чаму? Патрыёт шануе свой народ, яго гісторыю і культуру. Тут, як мы бачым, відавочныя прычынныя адносіны, таму і стаіць двукроп'е. І нарэшце апошняе на сёння практыкаванне. Яно дапаможа нам зразумець не толькі сухую граматыку, але і ўсю эмоцыйную стылістычную моц беззлучнікавых сказаў. Для гэтага мы прааналізуем невялікі, але вельмі пранікнёны верш Юрася Свіркі. Проста услухайцеся ў гэтыя радкі. Ці прыгажун ты будаш, ці калека, ты для яе любімае дзіця. Які моцны беззлучнікавы сказ. Першая частка ставіць умову. Кім бы ты ні быў, а другая паказвае абсалютны, непазбежны вынік гэтай любові. І гэты працяжнік, ён жа тут не проста знак прыпынку. Ён нібы удар,
як рыса, якая падкрэслівае катэгарычнасць, безумоўнасць матчынай любові. Менавіта адсутнасць злучніка робіць гэтую думку такой сціслай, такой моцнай і эмацыйнай. І вось пасля такога яркага прыкладу падручнік задае нам вельмі слушнае пытанне. Чы згодныя мы з думкай мовазнаўцы Васіля Продчынкі? Чы сапраўдзі гэтыя сказы без злучнікаў маюць такую неверагодную сілу? Ці адчулі мы гэта на прыкладзе верша? І вось гэтая цытата, на мой погляд, выдатна ўсё падсумоўвае. Беззлучнікавыя сказы – гэта далёка не проста граматыка. Гэта магутны інструмент, які дазваляе ствараць яркія, дынамічныя і эмоцыйныя вобразы. Адсутнасць злучніка прымушае нас саміх адчуць гэту тонкую связь паміж думкамі. Таму, ведаеце, галоўны вывад сённяшняй размовы вельмі просты. Асвоіўшы такія канструкцыі, можна не проста стаць больш граматным, можна зрабіць сваё маўленне і пісьмовае, і вуснае, значна больш глыбокім, выразным і па-сапраўднаму мастацкім.